Дар боязі Божай не ўсяляе ў нас страх перад Богам, але дапамагае даверыцца Яму. Ён дапамагае паверыць, што ў Бога ёсць добры план для нашага жыцця. Дар боязі Божай дапамагае зразумець, што ўсё добрае адбываецца праз адкрытасць на Бога і пераконвае нас пазбягаць усялякіх думак і ўчынкаў, якія могуць пакрыўдзіць Яго. Гэты дар садзейнічае усведамленню, што Бог – Ён наш Айцец, і мы можам следаваць за Ім з пакорай і паслухмянасцю. І, канешне, няма лепшай перасцярогі перад няправільнымі крокамі і верагоднасцю апаліцца, чым адчуванне ў сабе дару боязі Божай.